Перамовы пра ўваход Грузіі ў еўразвяз афіцыйна прыпыненыя. Напярэдадні пра гэта заявіў прэм'ер Ираклі Кабахідзе. Мы мусім данесці да еўрапейскіх палітыкаў і бюракратаў, якім не хапае еўрапейскіх каштоўнасцяў, што яны мусяць узаемадзейнічаць з Грузіяй паважліва, а не шляхам шантажу ці знявагаў. Такая пастанова ўраду прывяла да пратэстаў. Мітынгоўцы сабраліся ля будынку парламенту, офіса кіраўнічай партыі «Грузінская мара» ды ў іншых пунктах па ўсёй краіне. Вядома, мы ведалі, што яны антыеўрапейскія, і ўсе іхныя папярэднія заявы былі пра гэта вельмі ясныя. Гэта прымушае нас пачувацца вельмі безнадзейна, але ў той жа час, мне здаецца, гэта робіць нас мацнейшымі. Сёння яны пастанавілі пакласці канец нашай гісторыі, усяму, чаго мы дабіліся за апошнія 30, а то і 100 гадоў. Яны проста пастанавілі сёння пакласці канец усяму, і мы не дазволім ім гэтага зрабіць. Мы больш гэтага не пацярпім. Сёння мусіць быць вызначана, хто мы і куды мы ідзем. Сілавікі разагналі акцыю пратэсту, выкарыстоўваючы спецсродкі. У МУЗ Грузіі заявілі, што пратэстоўцы, цытата, фізічна супрацьстаялі і абражалі словамі працаўнікоў паліцыі, а таксама кідалі ў іх розныя прадметы. Паводле афіцыйных звестак пацярпелі 32 паліцыянты. Сярод пацярпелых і журналісты. Траўмы рознай ступені цяжкасці атрымалі працаўнікі выдання «Публіка», тэлеканалу «Пірвелі» і грузінскай службы «Радыё Свабода». Прэзідэнтка Грузіі Саламе Зорабішвілі асудзіла гвалт. Грузінскае грамадства, ў прынцыпе, разачарована еўразвязам. Мы павінны казаць пра дадзеную сітуацыю, і гэта паказалі выбары гэтага года. То бок, выбаршчыкі грузінскай мары дакладна ведалі, што інтэграцыі з еўразвязам не будзе. І галоўнае, яны таксама вераць у прапаганду ўрада грузінскага, у тым, што праблема ў Брусэлі, а не ў Тбілісі. У няпростай сітуацыі апынулася беларуская дыяспара ў Грузіі. Шмат хто з беларусаў не можа легалізавацца, а некаторыя баяцца таго, што грузінскі ўрад узмоцніць супрацу з Крамлём, а значыць, з рэжымам Лукашэнкі. Ситуация белорусов ухудшается, особенно тех, кто как-то активен. Журналисты, политические, гражданские активисты, экологические активисты тоже могут пойти вслед в какой-то момент. То есть начинается это с политических активистов, журналистов, потом дальше идет. Поэтому такие риски существуют. Тым часам Міністэрства замежных справаў Польшы ўвяло асаблівыя захады для выдачы гуманітарных візаў грамадзянам Беларусі, хто жывуць у Грузіі. Паводле намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Паўла Латушкі, беларусы ў гэтай краіне змогуць падаць дакументы на польскую візу без легалізацыі перабывання ў Грузіі.